У Варшаве адзначаюць дзень волі, Белавія павышае кошт пералёту ў Егіпет, а беларускі блогер разыграў айчынную міліцыю. Пра гэта і не толькі ў сённяшнім аб'ектыве. Добрый вечар, Віталь Бабін працуе для вас. Пачынаем. У Варшаве ў гэтыя хвіліны адбываецца маштабнае святкаванне 108-й гадавіны вяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Пачатковым пунктам урачыстасцяў стала плошча трох крыжоў, адкуль шэсце з 330-метровым нацыянальным сцягам накіравалася да замкавай плошчы. З месца падзеяў у жывым эфіры наш калега Вітаў Ціўчык. Вітаю, Вітаўце, і, калі ласка, табе слова з усімі падрабязнасцямі. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Акцыя ў Варшаве – гэта самае масавае публічнае адзначэнне Дня волі ў свеце. Тут, як слушна зазначыў Віталь, быў вялікі чырвона-белы сцяг, 330 метраў. І несці яго не бракавала ахвотных з кожнага боку. Шмат людзей было не пры гэтым сцягу. Таму я зарызыкую тэзу, што ў ключавы момант, магчыма, нават і 1000 чалавек прыняла ўдзел у сённяшнім святкаванні Дня волі. Зрэшты, яно і цяпер яшчэ працягваецца. На пляцы трох крыжоў распачаліся прамовы ад ксяндза Вячеслава Барка, які нагадаў пра пэўную, ведаеце, такую духоўную складавую ў беларускай нацыі, пра тое, што беларусы хочуць быць вольным народам, вольным ад акупацыі. Былі прысутныя таксама палітыкі, як беларускія, гэтак і польскія, сярод палітыкаў і кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціханаўская. Перш за ўсё, гэта свята незалежнасці нашай дарагой радзімы. І ўжо больш за стагоддзя мы павінны адстойваць гэтую незалежнасць, змагацца за яе. І, канешне, гэта вельмі цяжкі шлях для Беларусі, для беларусаў, але ж мы вытрымаем, бо мы разам. Беларусы, наша эліта, абвесціла пра жаданне жыць у сваёй незалежнай і вольнай краіне 108 гадоў таму. Гэтая мара здзейсненая ўсё яшчэ толькі часткова, і таму на эміграцыі ўсё яшчэ існуе ўрад у выгнанні пад назвай Рада БНР. Ейны прадстаўнік таксама сёння завітаў на святкаванне ў Варшаве. Задачай Рады БНР заўсёды было захоўванне традыцыі Дня волі і ідэалаў 25 сакавіка. Я вельмі цешуся, што столькі людзей памятаюць пра гэтыя ідэалы і пра раду, якая ўсё сваё існаванне намагалася зрабіць так, каб Беларусь стала вольнай і дэмакратычнай. І гэтага ўсім жадаю. Свабода беларускага народу, свабода кожнага беларуса, кожнага патрыёта. Пра гэта таксама сёння адзначалася на шэсці. У прыватнасці шэраг плакатаў было прысвечана палітвязням, якія ўсё яшчэ знаходзяцца ў засценках рэжыму Лукашэнкі. Сярод іх, напрыклад, журналіст Дзяніс Івашын, таксама палітзняволеная Вольга Маёрова, Любоў Разановіч і іншыя. Але дастаткова цікавым і вельмі радасным момантам было сустрэць былых палітвяжняў, якія адмыслова прыехалі на шэсце ў Варшаву, у тым ліку нядаўна вызваленыя, палітзняволеныя сярод іх Алена Гнаук. Давайте паслухаем, як яна распавядала начальнікам у калоніі, які народ беларусы. Калі людзі, шмат людзей, сотні тысячак і выйшлі на вуліцу, гэтага не было ні в годным краіне міру. Я гэта гаварыла сваім грамадзянам, начальнікам у тых турмах, дзе я сидзела. Вы паглядзіце, вы павінны ганарыцца гэтым народам. Вы яшчэ не ведаеце, сярод якога народу вы радзіліся. Гэта людзі, якія не перакідвалі там мусорныя гэты нейкія скрыні. Яны за сабою забіралі это мусор. Калі была такая чысціня, што нават бумажкі не было пасля тых сотняў тысяч, якія выйшлі на вуліцу. Высокі дух беларускага народу падкрэсліла Алена Гнаук. Сёння ж таксама, калі казаць пра святкаванне, было вельмі шмат артыстычных момантаў. Вось цяпер гаспадарства ўслед за прамовамі маюць прагучаць канцэрты вольнага хору, гурта «Шума», таксама нашай каляжанкі Кацярыны Ваданосавай, якая сюды прыехала разам з групай рэканструктараў, удзельнікаў паўстання Кастуся Каліноўскага. Васіль Калач, уласна, які таксама бярэ ўдзел у такога кшталту рэканструкцыі, падзяліўся з намі сваімі разважаннямі пра тое, як ад паўстання Каліноўскага праз БНР да сучаснага змагання Беларусь ідзе гэтая нітка гісторыі.
Паўстанне 1863 года, паўстанне Каліноўскага – гэта пачатак нашай палітычнай нацыі. БНР – гэта зацверджанне яе, і, безумоўна, касінеры тут як мага да гэтага свята. Арганізатары дня волі ў Варшаве пастараліся, каб гэта было і шэсце з пэўнымі лозунгамі, але таксама, каб людзі адчулі атмасферу свята, бо гэта найвялікшае нацыянальнае свята для беларусаў, найвялікшае свята ў нацыянальным календары. Акрамя канцэрту, тут людзі вось на Замковай плошчы змогуць пачаставацца дранікамі, якія спякуць таксама былыя палітвязні. Заўтра ж у Варшаве, у беларускім доме на 16-ю гадзіну запланаванае таксама яшчэ адно святкаванне дня волі. Там выступіць Сергей Доўгушаў разам з іншымі музыкамі, а таксама будуць выступы удзельнікаў руху «Вольная Беларусь». Студыя. Вітаў, дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Вітаў Сіўчык быў наўпрост з акцыі, прымеркаванай да святкавання Дня волі ў Варшаве. Мы ніколі не пагодзімся на Беларусь як частку расійскага свету. Пра гэта заявіў віцэ-міністр замежных спраў Польшы Владыслаў Тэофіль Барташэўскі падчас святкавання беларускага Дня волі. Традыцыйную сустрэчу з беларусамі МЗС Польшы зладзіла ў музычным універсітэце імя Фрыдэрыка Шопена ў Варшаве. Jest właściwe, dlatego że nie możemy jeszcze świętować Dnia Wolnej Białorusi w Mińsku. Гэтая падзея важная таму, што мы яшчэ не можам святкаваць Дзень волі ў Беларусі, у Менску, а мы, вядома, маем надзею, што гэта хутка адбудзецца. Але цяпер у нас вялікая беларуская грамада. Маем структуры на чале са Святланай Ціханаўскай. Мы хочам паказаць, што беларусаў, якіх шмат у Польшчы, мы падтрымліваем як прадстаўнікоў вольных беларусаў. І гэта важна, бо мы таксама мелі ў гісторыі перыяд, калі палякі жылі за мяжою і адчувалі сябе вольнымі, а частка была зняволеная ў камуністычнай краіне. І мы заўжды лічылі, што дзяржавы, якія праяўлялі да іх сімпатыю, гэта нашы сябры. Святлана Ціханаўская ў сваім выступе падзякавала Польшчы за падтрыманне і прывітала вызваленых палітзняволеных беларусак, якія таксама былі ў зале. Кацярыну Андрэеву, Ірыну Слаўнікаву, Марыну Золатаву і Марыю Калеснікаву. Нацыянальны авіяперавознік «Белавія» зноў павышае паліўныя зборы на папулярныя турыстычныя кірункі. Ужо з траўня падаражэюць рэйсы ў Егіпет. Тураператары звязваюць гэта з ростам сусветных цэнаў на паліва і змяненнем маршрутаў палётаў. Паводле іхнага інфармацыі, з 1 траўня дадатковы паліўны збор на рэйсы ў Егіпет складзе $30 з чалавека. Пры гэтым апошні раз паліўны збор «Белавія» павялічвала ў сярэдзіне сакавіка. Тады змены закранулі рэйсы ў Егіпет, В'етнам, Кітай і Турцыю. Гэта не адзінае падаражэнне, звязанае з ростам сусветных цэнаў на нафту. Ад сёння канцэрн «Белнафтахім» адразу на 4 капейкі падняў цэны на паліва. Пры гэтым праз тыдзень цэны на запраўках ізноў пойдуць угару яшчэ на 3 капейкі. Літва пакуль не гатовая да палітычнага дыялога з Беларуссю. Пра гэта заявіў дарадца літоўскага прэзідэнта Дэйвідас Матулёніс. Ён падкрэсліў, што для пачатку перамоў неабходныя сур'ёзныя змены ўнутры самой Беларусі. Гаворка перадусім пра дэмакратызацыю і зніжэнне залежнасці ад Расіі. Матулёніс зазначыў, што Літва звязаная санкцыйнай палітыкай еўразвязу і не можа яе ігнараваць, у тым ліку ў справе транзіту беларускіх калійных угнаенняў. Днямі спецпрадстаўнік прэзідэнта ЗША Джон Колаў выступіў за двухбаковыя перамовы, у тым ліку для аднаўлення транзіту беларускага калію. Прэзідэнт і прэм'ер-міністрка Літвы пацвердзілі гатовасць да такога спаткання, але толькі ў выпадку спынення недружалюбных дзеянняў з боку Менску. У Міністэрстве замежных справаў Беларусі кажуць, што гатовыя да дыялогу, але без папярэдніх умоваў. Як хутка прыязджае на выклік міліцыя, каб высветліць гэта блогер, Сергей Бяспалаў правёў сацыяльны эксперымент. Ён паведаміў міліцыю, што на адной з вуліц Менску пікетуюць людзі з бел-чырвона-белымі сцягамі. Што было далей, глядзіце ў нашым матэрыяле. Пры дапамозе штучнага інтэлекту блогер Сергей Бяспалаў згенераваў відэа, як на вуліцы Старажоўскай у Менску стаяць людзі з бел-чырвона-белымі сцягамі. Гэтае відэа ён даслаў у тэлеграм-бот міліцыі. Ужо праз 30 хвілін пасля звароту на месца на 3 міліцэйскіх машынах прыбылі сілавікі з аўтаматамі. Сергей сачыў за падзеямі праз вулічную онлайн-камеру. Калі міліцыянты бачаць бела-чырвоны сцяг,
бело-чырвона-белы сцяг, у іх адключаецца мозг, яны проста як гэтыя быкі, і ім не трэба ніякіх ні пруфаў, нічога, хаця як бы ёсць гэтая камера, якая працуе онлайн на Ютубе, ну, типа, мінімальны факт-чекінг, можна праверыць гэта. Не, ўсё, мазгі выключаныя, едзем, трэба нам зорачкі, трэба новыя пагоны, і, ну, ўсё. Гэты прыклад паказвае, пераслед іншадумцаў для міліцыянтаў прыярытэт. Пры гэтым наяўнасць бел-чырвона-белых сцягоў не абавязковая. Як расказала гомельская вясна, жыхары Гомля тыдзень таму зладзілі гуканне вясны ў адным з рэстаранаў гораду. Сабраліся некалькі дзесяткаў чалавек, у тым ліку дзеці. Абрад ладзілі ва ўнутраным двары рэстарану, то бок не на адкрыты прасторы. Але ўдзельнікаў свята ўсё роўна затрымалі і асудзілі за нібыта парушэнне парадку правядзення масавых мерапрыемстваў. Паводле праваабаронцаў, аднаго ўдзельніка пакаралі 15 сотнямі арышту, а іншых буйнымі штрафамі. На гэтую падзею востра адрэагаваў на сваёй старонцы ў Фэйсбуку намеснік старшыні рады БНР Сергей Навумчык. Мне часам кажуць, што памыляюся, гаворачы пра рэжым Лукашэнкі як пра значна горшы за камуністычны, пасля сталінскі і куды больш антыбеларускія. Вось фота гукання вясны, якое зладзіла майстроўня ў Заслаўі. 1982 год, ва ўладзе Брэжнеў. Удзельнікаў беларускага нацыянальнага свята не затрымлівалі і не судзілі. У сакавіку 2026-га удзельнікаў гукання вясны ў Гомлі затрымалі і судзяць. Разам з тым працягваюцца рэпрэсіі ў дачыненні да кнігавыдаўцоў. Днямі стала вядома пра арышт 75-гадовага Змітра Санько, галоўнага рэдактара выдавецтва «Тэхналогія». Аліна Скрабунова, Белсат. Сур'ёзная аварыя адбылася ў Менску на скрыжаванні Ігуменскага тракту з вуліцай Прушынскіх. Пагрузчык эскаватар сутыкнуўся з цяжкавіком, пасля чаго яго адкінула проста на пасажырскі аўтобус. У выніку ДТЗ пацярпелі 4 пасажыраў, іх даставілі ў больніцу. Паводле інфармацыі ДАІ, у сутыкненні з МАЗам вінаваты кіроўца пагрузчыка. Пры змене пасу ён не пераканаўся ў бяспецы маневру. У Беларусі пачаўся сезон нарыхтоўкі бярозавіку. Гэта улюбёны веснавы напой, шмат каго з беларусаў. Як правільна яго збіраць і захоўваць, каб не нашкодзіць сабе і прыродзе, глядзіце ў наступным матэрыяле. Не абавязкова ісці нават у лес. З пачаткам сезону лясніцтвы актыўна прадаюць бярозавік, збіраючы чэргі. Сёлета цэны на карысны напой істотна падскочылі. Калі летась літр каштаваў 17,35 копеек, то сёлета цана стартуе ад 42. Зрэшты, нарыхтаваць бярозавік для асабістага ўжытку можа кожны і бясплатна. Але трэба выконваць некалькі правілаў, каб не атрымаць штрафу. Па-першае, збіраць сок можна не паўсюль. Забаронена гэта рабіць у межах паселішчаў і месцах масавага адпачынку, у дэндралагічных парках і ахоўных зонах, на берагах рэк ды азёраў, каля аўтамабільных дарог і чыгункі. Але і ў лесе збіраць сок можна толькі на ўчастках, якія вызначаюць лясгасы. Звычайна гэта саспелыя непашкоджаныя дрэвы з дыяметрам ствала 20 і болей сантыметраў. Яго мераюць на вышыні каля паўметра. На гэтай жа вышыні і робяць некалькі неглыбокіх адтулінаў у залежнасці ад таўшчыні ствала. У кожную адтуліну ўстаўляецца жолаб з нержавейнага металу. Ёмістасць, куды сцякае сок, мяняюць прынамсі раз на дзень. Каб дрэва не захварэла, трэба, скончыўшы збор, пазатыкаць адтуліны драўлянымі коркамі і пазамазваць садовым варам або жывіцай. Захоўваць свежы бярозавік у лядоўні варта да 2 дзён. Сок таксама кансервуюць, замарожваюць і ферментуюць. Напой не толькі смачны, але і карысны. Гэта крыніца мінералаў, антыаксідантаў і вітамінаў. Алесь Яшчанка, Ірына Дарафійчук, Белсат. Сёння апошні дзень зімовага часу. Большасць краінаў Еўропы і Паўночнай Амерыкі пераходзіць на час летні, які мае сінхранізаваць актыўнасць людзей са светлай парою дня. Працягне тэму Ірына Дарафійчук. Уначы з суботы на нядзелю нашыя суседзі апроч Расіі пераводзяць стрэлкі на гадзіну наперад. Улетку ў Літве, Латвіі і Ўкраіне, якія месцяцца з намі ў адным часавым поясе, час зраўноўваецца з нашым. З Польшчай розніца складзе 1 гадзіну, а не 2, як узімку. З Масквой жа, якая стрэлак таксама не пераводзіць, час супадае круглы год. Праз змену часу ў суседзяў у Беларусі зменіцца графік прыбыцця і адпраўлення замежных аўтобусных і чыгуначных рэйсаў. Менскі аэрапорт уводзіць летні расклад, што будзе дзеяць да 24 кастрычніка.
Беларусь застаецца ў летнім часе з 2011-го. На думку многіх адмыслоўцаў, гэтае рашэнне было няправільным, бо менавіта летні час не супадае з астранамічным. Ён супярэчыць нашай фізіялогіі, спрыяючы развіццю дэпрэсіі ды праблемаў са сном. У Еўропе стаянне прыхільнікаў пераводу стрэлак. Сярод галінаў, што цярпяць ад гэтай нязручнасці, не толькі грамадскі транспарт. Праблемы ўзнікаюць і ў банках, і ў кампаніях з кругласотневай працай. Еўразвяз планаваў адмяніць сезонную змену часу яшчэ ў 2021 годзе, але перашкодзіла пандэмія каронавірусу. Украіна таксама прыняла летась адпаведны закон, але яго яшчэ не падпісаў Уладзімір Зеленскі. Праз перавод стрэлак у Еўропе змяняецца і звыклы час выхаду праграмаў на Белсаце. Гэтак аб'ектыў будзе пачынацца на гадзіну раней, а 19-й паводле Менску. Ірына Дарафейчук, Белсат. Гэта ўся інфармацыя на сёння. Больш навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Запрашаю гаспадарства заўтра ў студыю Белсат, каб падсумаваць разам галоўныя падзеі гэтага тыдня. Да сустрэчы.